Коронавірус турбуе свет, але чаму баяцца лічбаў улады ў Беларусі? Надо, чтобы бревнышко было подлиннее 1,50 м. Тогда никто никого не заразит. Мы едем по краіне, каб адказаць на ваши пытанні. Я сама медик, кстати, поэтому, да, нас вот идем сдавать деньги. Працуем, каб вы маглі ведаць, калі мы не можам выходзіць у эфір са студыі, робім гэта праз інтэрнэт. Белсат-Зум. Колькасць хворых у Беларусі на коронавірус набліжаецца толькі афіцыйна ажно да 10 тысячаў чалавек. Вітаю гаспадарства, Сергей Падсасонны, Белсат-Зум, а таксама зазіраем у Стоўбцы, невялікі гарадок каля Менску, дзе, як падае Радыё Свабода, больш за 100 чалавек знаходзіцца з запаленнем лёгкіх у шпіталі, а таксама штодня адбываецца па некалькі пахаванняў у закрытых трунах. Пераносімся ў Стоўбцы, горад невялічкі недалёка ад Менску, называюць сёння ў сацыяльных сетках беларускім Бергама. Ці гэта так, ці сапраўды сітуацыя такая драматычная? З намі на сувязі мясцовая жыхарка Паліна Кондратьева. Добрый дзень. Добрый день. Спадарыня Паліна, ваша маці таксама мае коронавірус, знаходзіцца ў шпіталі, вы з ёй кантактуецеся? Да, по видеосвязи, по телефонной связи. Якая інфармацыя даходзіць? Што вы бачыце на ўласныя вочы таксама? Ці маці бачыць, як выглядае ситуация ў шпіталі? Ну, в целом, больница на самом деле загружена, отделения переполнены. Вот. В городе в целом ситуация изменилась, наверное, вот за последнюю неделю. То есть если поначалу кого-то в городе увидеть в средствах индивидуальной защиты это было что-то такое вау, то на данный момент практически каждый защищает себя и масками, и перчатками. Но есть и другая сторона медали, которые люди до сих пор не понимают. Наблюдаются в городе движения молодежные, компаниями, опять же, без средств индивидуальной защиты. Вот. Но я думаю, что это все происходит из-за того, что мы на самом деле не осведомлены. И было бы очень неплохо, если бы именно в городе и в районе была какая-то своя статистика, потому что лично я могу сказать, что по моим подсчетам за последние 5 дней из тех людей, которые лично вот я там знаю, либо через каких-то знакомых, я насчитала 11 человек. 11 человек, якія захворели, ці померли? Которые умерли. Каждое утро начинается с того, что узнаешь, кто новый лежит в больнице, кто в тяжелом состоянии, кто на аппарате, кого уже с нами нет. Вот, поэтому, наверное, все те, кто, как я называю их, еще пока в танке сидят, которые не понимают весь кошмар этой ситуации, которая сложилась у нас сейчас в городе, что она просто, эта зараза, она разрастается с каждым днем все больше и больше. Вот, наверное, вот самое время сейчас понять и как-то пытаться защитить себя, своих родных, своих близких, максимально оставаться дома, не выходить никуда. У Стоўбцах суботнік таксама, разумею, будзе заўтра праводзіцца, плануецца. Ну, естественно. И организации есть, которые отправляют своих сотрудников. Хотя, я же говорю, просто начался какой-то кошмар за, вот, наверное, неделя, 2 недели. Когда вообще, в принципе, все начиналось, действительно размышляли так. Я сама лично так думала, что, да, в Витебске случилась вспышка, посочувствовали, поговорили об этом. Ну, где тут Витебск, а где богом забытые Стоўбцы? И пришло то время, то страшное время, когда действительно все, вот оно коснулось нас, оно рядом с нами. Наверное, многие уже слышали о том, что первый случай в Стоўбцах это был кондуктор. То есть уже тогда предполагалось, что если это кондуктор автобусного парка, который ездит в рейсы разные, какое количество людей может оказаться зараженными.
Поэтому, не знаю, но убивает действительно то, что даже я сама лично, я просто передаю, ну, хожу все-таки, передаю там перед собой маме, и я сама лично видела, да, поток людей у нас разделили на грязный приемный покой, больницу, и на, ну, чистый. И то есть там, где грязный, туда обращаются все с повышенной температурой, с кашлем, там, с любыми подозрениями. Людей просто бесконечный поток. Я вчера стояла 15 минут, просто ждала, пока у меня заберут эту передачку. За это время я пропустила 18 человек. Мне просто было даже интересно, я их всех пересчитала. Дзякуй вам за гэты каментар. Са Стоўбцаў Паліна Кондратьева, жыхарка гэтага горада, а сітуацыя сапраўды драматычная. У нас наперадзе скарот навінаў. 28 дзяцей і 8 працаўнікоў Веснаўскага дому-інтэрнату для дзяцей з асаблівасцямі псіхафізічнага развіцця заразіліся каранавірусам. Некалькі дзён таму адсюль з COVID-19 шпіталізавалі санітарку. Пра ўспышку небяспечнай хваробы, спасылаючыся на ўласнай крыніцы, распавёў партал Тутбай. Мясцовыя чыноўнікі і кіраўніцтва дому-інтэрнату ад каментароў адмаўляюцца. У мяне было шмат карэспандэнтаў, з імі я працую. А тыя, хто ў мяне не быў, а звоніць толькі ў той час, калі яму захацелася, я не размаўляю, прабачце. Трывогу б'е і старшыня міжнароднага фонду дзецям Чарнобылю Эдзі Роуч, якая ў эфіры ірландскага каналу РТІ назвала сітуацыю ў Веснаўскім доме-інтэрнаце крытычнай. Паводле эксперткі, шмат якія дзеці ўжо моцна хворыя. Іхныя шансы на выжыванне вельмі нізкія. Ужо 20 чалавек, якія перахварэлі на COVID-19, здалі сваю плазму крыві для пералівання іншым хворым. Паводле дырэктара РНПЦ, трансфузіялогіі і медычных біятэхналогіяў Фёдора Карпенкі, 6 інфікаваных каранавірусам ужо атрымалі некалькі пераліванняў донарскай плазмы. Беларускія інтэрнэт-аператары зноўку заблакавалі Хартыю 97. Гэтым разам люстэркавую копію сайту, які трапіў у праўладны чорны спіс яшчэ на пачатку 2018 года. Паводле галоўнай рэдактаркі Харты 97 Наталлі Радзінай, блакаванне выклікаў фільм «Эпідэмія ў часе дыктатуры», зроблены камандай сайту і прысвечаны сітуацыі вакол каранавіруса ў Беларусі. Гульцы хакейнай каманды кіраўніка Беларусі здалі тэст на каранавірус пасля таго, як COVID-19 пацвердзіўся ў форварда калектыву Дмітрыя Мялешкі. Паводле выдання «Прэс-бол», першыя адмоўныя вынікі тэстаў ужо атрыманыя. Хакеістам рэкамендавалі найбліжэйшым часам заставацца дома. Апошняя гульня каманды, у якой удзельнічаў і Дмітрый Мялешка, і Александр Лукашенко, адбылася 11 красавіка. У нас на сувязі Ворша Ігор Казьмірчак, мясцовы актывіст, жыхар гэтага гораду. Вітаю вас, спадару Ігор. Як абстаноўка ў Воршы, бо даходзяць самыя розныя чуткі? На шчасце, чутак стала меней, калі дзяржава пачала даваць больш-менш хай сабе абмежаваную, хай сабе ў выглядзе рэбусаў інфармацыю, людзі сталі спакайней. Літаральна 3 тыдні таму тое, што тыя чуткі, тыя плёткі, якія распаўсюджваліся па горадзе, яны былі проста абсурдныя, страшныя. Зразумела, хадзіла плётка і пра тое, што з верталёта будуць апрацоўваць горад антысептыкам. Мясцовая наша чутка пра тое, што за лядовым палацам экстрана будуюць крэматорій для спальвання хворых. На шчасце, зараз ужо гэта зменшылася колькасць гэтых чутак, людзі паспакайнелі, і калі дзяржава пачала даваць інфармацыю, і у тым ліку мясцовыя органы ўлады пачалі даваць інфармацыю, то людзі прынялі гэта як дадзенае і без панікі пачалі апранаць маскі. У нас кіроўцы маршрутак ужо ў пальчатках абслугоўваюць людзей, у крамах павальна ўсе прадаўцы ў масках. Гэта такі цывілізаваны метад паводзінаў. Гаворка пра тое, што трэба даваць людзям інфармацыю, каб не будаваць паніку і каб не будаваць таксама гэтыя непатрэбныя чуткі. Але ўсё ж такі захворванні ў Воршы ёсць. І таксама мы не ведаем дакладнай колькасці, бо гэтыя лічбы нейкія такія неясныя і цьмяныя. Але заўтра Беларусь, прынамсі афіцыйна, рыхтуецца да суботніка. Ці ў Воршы ён таксама будзе адбывацца?
Будзе, куды ж тут падзенешся, эканоміка пераважна дзяржаўнага сектару, і калі ёсць загад, то чыноўнікі павінны выводзіць людзей на суботнікі і пойдуць, нікуды не падзенуцца, нехта скінецца грашыма, каб не ісці, гэта хоць нейкі метад пазбегнуць зборышча людзей, нехта пойдзе непасрэдна на суботнік. Адназначна будуць людзі, якіх будуць выводзіць для таго, каб на камеру паказаць, што вот дружнымі радамі у нас пайшлі ўсе па загаду. А ці маеце доступ, можа, да некага з лекараў мясцовых са шпіталёў? Як там выглядае сітуацыя? Тое, што мы ведаем дакладна, што на Аршаншчыне створана 3 пункта для прыпынкаў дальнабойшчыкаў. Гэта пад Оршай, у Талачынскім раёне і на мяжы з Расіяй у Дубровінскім раёне. Мы ведаем, што Юрсаўскі шпіталь аддалі пад вірусных, пад заражаных людзей, но там ёсць асобны ўваход для тых, хто працуе з віруснымі, асобны ўваход для тых, хто працуе асобна. У астатнім все астатнія чуткі вельмі ненадзейныя. Дзякую вам за гэтую інфармацыю. Мясцовы актывіст з Оршы Ігор Казьмярчак з намі на сувязі. А ўжо цяпер апытанне, як рыхтавацца да суботніка і ці ўвогуле ён патрэбны? Столько больных людей, я считаю, что в этот период времени люди должны быть дома, изолированы, а не ходить по субботникам. Это нецелесообразно. Лучше уж следует самоизолироваться и, возможно, выплатить людям, чтобы они не ходили на работы, чтобы они могли прожить на что-то. Есть проблемы поважнее в стране, которым стоит больше уделять внимания, нежели этой показухе очередной, танцы на костях и тому подобное. Может, пойду, может, нет. Пока не знаю. Наверное, пошла бы. Надо приобщиться к тому, чтобы сделать аккуратным свой город. Это очень страшно и вообще просто эпидемиологически неверное решение, честно говоря. Зачем заражать вот так вот друг друга людей? На відеосувязі з горадні лекар Александр Лобан. Добрый день. Добрый день. Здару, Александр. Медыкі на вайне, медыкі на перадавой, вельмі часта мы гэта чуем, але таксама на гэтай перадавой і гінуць. Але чамусьці дзяржаўныя каналы не ўзгадваюць пра гэтыя смерці. Ці гэта нейкія патаемныя смерці, ці ўсё ж такі варта казаць пра сваіх герояў? Ну, дзяржаўныя каналы не гавораць не толькі пра смерці медыкаў, яны ўвогуле пра смерці гавораць вельмі сцісла і не называюць рэальную колькасць гэтых смерцяў. А ўжо пра смерці медыкаў яны, канешне, стараюцца замоўчваць, таму што гэта такія рэчы, которые могуць прывесці да нейкага пратэсту сярод медыкаў, а, канешне, не хочацца гэтага уладам, тым больш, што яны сцвярджаюць, што медыкі ўсім забяспечаныя. Я вось учора паглядзеў панараму, і калі я пачуў ад журналістаў там, што сродкі індывідуальнай абароны у нас у Беларусі, як яны сказалі, в избытке, і што пытанне разглядаецца аб іх продажы некуды за мяжу, ну, я просто не магу каментаваць нават такія словы. Пры гэтым валанцёры збіраюць самыя розныя сродкі для медыкаў, дапамагаюць. Александр Лукашенко пры гэтым вінаваціць то памерлых, што яны нібыта маюць шэраг іншых хваробаў, надвагу, а таксама ўжо цяпер вінаватыя ў яго і медыкі. У апошняй сваёй заяве ён казаў пра тое, што медыкі ходзяць і разносяць хваробу. А вось тут пытанне, а што дзяржава зрабіла дзеля таго, каб медыкі не разносілі гэтыя хваробы? Ну, як я сказаў, яны ж сцвярджаюць, што все забяспечаныя сродкамі індывідуальнай абароны, хаця, канешне, гэта зусім не так. І як я чую ад калег, ад маіх знаёмых са сродкаў масавай інфармацыі, асабліва ў нейкіх раённых шпіталях, гэта зусім не так. Ну, а тое, што кажа Лукашенко, і ягонае там набліжанае акружэнне, гэта там журналісты, якія пры кармушцы, ну, як гэта каментаваць? А ягоныя словы ввогуле пра медыкаў, што вось яны там вінаватыя, бо заразіліся і пайшлі там разносіць заразу ў грамадстве. Ну, гэта такія
хамские выказывания такого человека, ведаеце, мой земляк Віктор Шалкевич некалі спяваў «Хамская ўлада, подласць і здрада». Ну, вось спраўджваецца. Таксама даходзіць інфармацыя ад медыкаў, заўтра суботнік, і на гэты суботнік у сюдах будуць зганяць людзей, таксама і медыкаў. І з медыкаў будуць вылічваць грошы за гэты дзень. Прынамсі, такія планы існуюць. Што б вы на гэта адказалі? Ну, кожны вырашае сам для сябе. Я думаю, што тут ужо на шалях гэтых узважваецца ці жыццё, здароўе, ці страх перад боязь, перад нейкім патэнцыяльнай магчымасцю згубіць месца. Я думаю, што ён перабольшаны, таму што ў гэтай сітуацыі цяперашняй ніхто медыкаў тым больш звальняць не будзе, калі іх не хапае. Таму кожны вырашае сам для сябе, канешне, але што тычыцца мяне, то я, канешне, не пайшоў на такія мерапрыемствы і ніякіх бы грошай не даваў бы туды. Лепш ужо даць гэта нейкім валанцёрам, якія хоць нейкую карысную справу зробяць. Дзякую вам за гэтую размову. Лекар Александр Лобан з Горадні, а у нас жыхары Віцебску даюць сваю ацэнку вось гэтаму змушэнню лекараў да суботніка і вылічванню грошай. Они действительно работают. Это действительно, кого не коснулось, тут может не понять, кто болеет, тут, конечно, это все. Думаю, может быть, и не нужно с них брать деньги. Им и так приходится тяжело очень. Деньги сдавать, я думаю, что это неправильно. Я думаю, их руководству виднее. Можно ли это делать? Нет, в данной ситуации нельзя такое делать. И так они нагружены. Как вы думаете? Нам и так надо благодарить их медиков. Вообще, работают день и ночь. Спасают жизни. Сколько людей больных. Кажется, что куда им еще выходить? И санитаркам нельзя выходить. Это ж вирусы все. Собирать это все. Пераносимся в Москву. На сувязі наша журналістка Маша Макарова. Маша, прывітанне. Вельмі шмат інфармацыі з'яўляецца ў беларускіх медыях пра расійскія кантэксты. Александр Лукашенко таксама вельмі часта ў сваіх прамовах згадвае Маскву, як там усё дрэнна, а вось Беларусь абрала правільны шлях усё ж такі без каранціна. А як сітуацыя выглядае ў Маскве і ці Беларусь таксама там існуе ў гэтым кантэксце? Добрый вечер, Сергей. Действительно, Беларусь не так часто сейчас обсуждается в политическом контексте в России. Скорее обсуждаются действия Александра Лукашенко относительно коронавируса и ситуации, связанной с этим в Беларуси. Однако сегодня как раз главред «Эхо Москвы», цитируется его слова многочисленными телеграм-каналами, назвал действия Лукашенко политическими и заявил, что вообще не понимает, что происходит в Беларуси именно в сфере здравоохранения и не понимает тактику, избранную Александром Григорьевичем. Действительно, Лукашенко стал героем российских мемов, связанных с коронавирусом, и появляется сейчас прежде всего в таком шуточном контексте. Надо отметить, что сейчас россияне, конечно, больше всего сосредоточены на внутренней ситуации, опять-таки связанной прежде всего с коронавирусом. Всего в России сейчас более 62 тысяч заразившихся человек, только за последние сутки появилось около 6 тысяч новых зараженных, однако число все-таки по ощущениям немного снижается. С чем это связан вопрос? Например, мэр Москвы Сергей Собянин заявил, что снижение связано с тем, что число тестов на коронавирус уменьшилось из-за недостаточного количества пипеток. По словам мэра, эти пипетки очень трудно достать, их заказывают за рубежом, и они не сразу приходят в Россию. Что интересно, по данным Оперштаба, симптомов коронавируса нет почти у половины выявленных за последние сутки в России пациентов, зараженных этим вирусом, что тоже заставляет задуматься. Российские соцсети пестрят постами заболевших, во многих из них говорится о слабой оснащенности российских больниц, отсутствии каких-либо элементарных удобств, даже чистого белья. Часто медсестры не обеспечены элементарными средствами защиты, хотя вот официально по заявлению Оперштаба только в Туве еще нет защитных костюмов для медиков. О нехватке медоборудования рассказывают и сами медики в социальных сетях, однако, например, в Воронежской области фельдшера скорой помощи, который сообщил о плачевном положении в местной больнице, вызвали в полицию и пригрозили делом о фейках.
Дзякуй, Маша, за гэтую інфармацыю. Маша Макарова з Масквы. Маша, шмат здароўя, каб нічога сур'ёзнага і каб хутчэй гэта ўсё скончылася. На сёння стаўлю кропку. Для вас працаваў Сергей Падсасонны. Гэта быў Белсадзум. Гаспадарства, наперадзе суботнік, які арганізуе дзяржава. Таксама узгадваем сваіх продкаў на радаўніцу. Гэта ўсё масавыя мерапрыемствы. Трэба быць усім пільнымі і асцярожнымі, каб не давялося на наступную радаўніцу узгадваць нас. Беражыце сябе і сваіх блізкіх. До сустрэчы.